Гэта што, вялікае відэа ад майго кіраўніка? Усё, трэба глядзець. Глеб, бачиш, якую я знайшов? Камень. И он огроменный. Великий, я бы сказал. This is your, it's Minecraft. Big Rock. Я думаю, он оттуда упал. Где? Оттуда сюда. Ты прям крутой. Вот, все. Чому я? Глеб, ты не представляешь. Я ведаю то, что он великий. Что, папа, бачишь, какой я? Вот, мама, это я Торчал сам. вот так вот кусочек камушка, и Платон решил его выкопать. Да, я вижу вокруг меня. Главное, что там могилы не И было. он туда идет, а мы надеемся. А что вы? Я вже зуб папа нашел. А, штраф. Мама, я вже зуб нашел. О, какой Лёва накачанный. Какие у него сиськи. Ну, на счастье. Сам принесешь себе. Тут сам собираешь и всё. Да это ветер, вот, уже улетел. Подальше. Бацька дае каментары. Так. Я, здаецца, знайшоў яго низ. Так? Ну, па адчуванням. Это крыша? Не, па адчуванням низ знайшоў. Пачакай. Некий бутылок. Это... Вугаль. Шляпа. Вуголь? Это шляпа. Уголь нашли. Драўляны. Покажи. Драўляны вугаль. Тапки принеси. Не каменны. Дай тапки. Что, Глеб? Я знайшоў метал. Вау. Вось тут. Ён быў не на камяне, а вось тут збоку. А вот это... А, это ржавчина. Ці як там? Іржа. Вось метал. Положи... Мы гэта здадзім на металлолом. Это некая ваза. Не, мы гэта даследжваем. Черепок. Мы гэта даследжваем. Кидай его туда. Не. Мы давай на тираж. Так, мы все гэта в отдельно будем даследжваць, глядзець, што тут. Ольгу. А що яна тут робить? Ляжыць. Ну, ладно. Хочу глянуць, що гэта за фольга. Интересная фольга. Интересно. Вот мы там хотелось. Ось тут рабілі шашлычкі. Так. Ага, древние Я і белорусы рабілі древние шашлычки. Так. Я и век. Глеб, ну посмотри, что там. Там гвоздь есть. А вось зараз як выглядае гэткая яма, якую мы выкапалі падчас раскопкаў. Адкуль рэха? А, незразумела. Няўжо гэта адсюль рэха? А там хрушч? Бачыце? У яме хрушч. Яны яшчэ жывыя? Оу. Що ён там робіць, нават не ўяўляю. Ды яшчэ і з мячом, мабыць, дзьме. А вось тутака у нас знікла бацькіна старая прыбудова. Ён яе дэмантаваў. А вось дэмантавальны інструмент. Будзем у хуткім часе вунь тамака піцу рабіць я. І прадаваць. Вось так. Бацька з той прыбудовы забраў слупы і паставіў іх вось сюды. Потым зробе часовы навес, каб не залівала печ і мяне, бо дажджы кожны дзень ідуць. Ужо ўсё, клімат змяніўся. Мы цяпер у тропіках летам, а зімою на полюсе, як я разумею. І вось тут я буду робіць піцу. Оу, ес, топ, ес. Таму, калі вы захочаце піцу, і на той момант, калі мы пачнем яе прадаваць, я напишу, напэўна, у тэлеграм-канал майго кіраўніка. Йоу.
Шкібіді добрі X7. Оу, єс. А покуль я буду сядзець у вось гэтай багатай хаце. В адных трусах. А вы можете яшчэ подписаться на мой Patreon. Вось так, вось, там ёсць пэўны запас відэа, якія вы яшчэ не бачылі. Вось так. Бучкаю вас. А ў хуткім часе выйдуць яшчэ відосы вялікія. Вось так, я ўжо сеў монтаваць. У мяне там плюс-мінус на 3 відосы, уключна з гэтым контента ёсць. Таму можете подписываться на канал і чакаць на наступныя відэа. Яны маюць быць не адразу, але ў хуткім часе. Я іх апублікую. Вось што ў нас тут робіцца. У цяпліцы, звычайнай беларускай. Вось тут у нас ужо ўсё квітнее. Маракую, мабыць. У нас тут бацьковіч трошки забавляўся. Так, я бачу. Давай, пошли, прынясем рыдлёўку гасіць. Бацька думаў, што будзе трошки не так. Ён не пабачыў сухую траву. Гэтае няспешнае вясковае жыццё. А што гэта там робіць? Бацька! Ты малайчына? Гэта бензин ці вода? А ты... Давай, я прынёс табе ваду. Уже не трэба. Трэба. Я нёс яе вельмі цяжка. Ты зняў, як яно... Так, я зафільмаваў. жарить. Як твоя мотор? Як доўга ён гэта рабіў? Вось, паглядзіце, гэта новая тэхналогія. Раней тут быў плёнка-пакет, але бацька яго дэмантаваў. Тэхналогія плёнка-пакетаў ідзе з самага пачатку чалавецтва, а менавіта з маткі. Але пра гэта мы зараз не будзем гаварыць. Прынамсі, бо гавару толькі я. Як мы бачым, вось гэта тэхналогія плёнка-пакета. Там пакет плёнка і тут плёнка-пакет. Атрымоўваецца тэхналогія. Як ён працуе, нікому не вядома. Гэта называецца магія. Калі не ведаеце, то можаце называць гэта пызіка. А вось гэта булшыт! Я ледзь не ляснуўся. Цяпер гэтая тэхналогія выявілася ненадзейнаю. Толькі што я ледзь не ляснуўся, бо я вось сюды вось встаў. Яно там хільнулася. Оу. Бацька, значыць, трэба перарабляць. Хай бацька перарабляе ўсё. Ось, неякасна атрымоўваецца, бацька зрабіў, як мы бачым. Так. Навошта ён гэта зрабіў? Вы можете запытаць. А можете не пытаць, а просто аддаць все свае грошы мне. Я прыйму іх. Не турбуйте. Тут была такая спёка. Тут было сапраўднае пекло, мабыць. Бо святло праходзіць, цяплыню заносе, а цяплыня не можа выйсці і абмяняцца паветрам на іншае паветра, якое было б не такое гарачае. І гэта яшчэ і другі паверх. Таму тут цяплыня, яна ж ідзе ўгору.
і цеплыня з долу ідзе да нас і нікуды не можа сысці. І тут было вельмі спякотна. Вось так. Таму бацька і знішчыў плёнка-пакет. 2 таму